Чым заняцца ў Лепелі? 7 цікавостак горада. Наведаць касцёл святога Казіміра. Храм кампактны і нават крыху сціплы, але з багатай і цікавай гісторыяй. Да таго ж тут ёсць свой невялічкі музей. Гісторыя Лепеля звязана з Львом Сапегам, які, як лічыцца, і заснаваў гэты горад. Таму памятнае фота абавязкова. Паглядзець на лепельскага цмока, але глядзіце не толькі на яго, але і на ваду. Хто ведае, можа міфічная істота будзе дзесьці побач. Можна прайсціся пешаходным мастком да пляжа і паглядзець Лепельскую ГЭС. Дарэчы, дзесьці тут і пачынаецца рака Ула. Тут шыкоўная лакацыя для вашых фота. Пачаставацца кавай і ежай можна ў кафэ «Мы побач». Глядзець старую забудову Лепеля, ну як жа без гэтага? З'ездзіць у стары Лепель і паспрабаваць адшукаць месца, дзе стаяў Лепельскі замак. Мясціны тут сапраўды маляўнічыя. Чакаю і на вашыя прапановы, што глядзець у Лепелі і ваколіцах.